Па гэтым артыкуле людзей у калоніі можна трымаць бясконца. Любое, нават прыдуманае парушэнне, і вязень атрымлівае новы тэрмін. Артыкул 411 актыўна прымяняецца супраць палітзняволеных. 411 артыкул Крымінальнага кодекса Республики Беларусь з'яўляецца антыканстытуцыйным артыкулам. Людзей караюць, якія практычна не здзейснілі крымінальнага нейкага злачынства, дадаючы дадатковыя гады да ўжо вызначанага раней судом тэрміна. І гэта заганная практыка савецкіх часоў, такое ж было некалі ў савецкія часы, якая беларуская сістэма вось гэта захавала. Ён вельмі актыўна ўжываецца супраць палітычных зняволеных і, канешне, все беларускія праваабаронцы, мы ў тым ліку праваабарончы цэнтр «Весна», мы заўсёды выступалі супраць за скасаванне гэтага артыкула з Крымінальнага кодекса Республики Беларусь. Пачынаючы з 2020 году рэжым Лукашэнкі пачаў выкарыстоўваць супраць палітычных зняволеных так званы 411 артыкул. Ён дасягнуў асаблівай масавасці, на сёння вядома ўжо больш за 80 такіх сфабрыкаваных справаў, 48 чалавек на дадзены момант, аб якіх вядома, што яны ўтрымліваюцца за кратамі паводле 411 артыкулу. Да палітзняволеных ён ператварыўся фактычна ў эквівалент пажыццёвага зняволення. Артыкул гэты ўжываецца супраць найбольш стойкіх, найбольш, скажем так, ідэйных праціўнікаў гэтага рэжыму.